Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Цудоўна, што вы скончылі свае гульні і далучыліся да нашай калыханкі. Сёння ў нас вечар сюрпрызаў. Спадзяюся, Топа і Ліна будуць уражаны. Застаецца толькі іх дачакацца. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрый вечер, Рыся. Вітаю тебе, Топа. Заплюшчы на хвілінку вочы. На што? Калі ласка, я прыгатавала табе сюрпрыз. Сюрприз, кажешь? Ой, сюрпризы я люблю. Расплюшчывай. Ой, подарунок. Якая прыемная нечаканасць. Дзякуй, Рыся. Ой, Спадзяюся, табе спадабаецца. ой, дзякуй. Цікава, што там? Ой! Ой, цукерочки, мои любимые. Касмічнае прывітанне, сябры. Ой, рады бачыць цябе, Эліна. Салют! Эліна, сюрпрыз. Заплюшчы, калі ласка, вочы на імгненне. Заплюшчыла, але навошта? Расплюшчывай. Рыся, гэта мне? Твой падарунак, Эліна. Ой. Ой, Эліна, а у тебя ўсё ў парадку? Так, дзякуй, Рыся. А что за пантомима была у твоим выкананні? Так на нашай планеце прынята паказваць сваю удзячнасць за падарунак. Смешны звычай. Топа, больш павагі. Прабач. Прабач, Ліночка, мою недосведчанасць. Усё добра, Топа. Рыся, дзякуй табе вялікі, але я не магу прыняць падарунак. Мне вельмі прыемна, але я не магу. Чаму? Не разумею тебе, Эліна. Ой, ну і дзівачка. Хто ж адмаўляецца ад падарунка? Ой, ну мне спачатку здалося, што табе спадабаўся мой падарунак. Вельмі спадабаўся, Рыся. Дык прымі яго. Я старалася, хацела цябе парадаваць. Я магу яго прыняць. Ну, не прападаць жа падарунку. Топа, ты паводзіш сябе бесцырымонна. Без чаго? Бесцырымонна. Гэты падарунак я рыхтавала спецыяльна для Эліны. Дзякуй, Рысечка, мне насамрэч так прыемна. І я вельмі ўражана тваёй павагай. Але вялікі зарапат пачнецца толькі ў будучым годзе. А пры чым тут вялікі зарапат? Як прычым? Толькі падчас вялікага зарападу прынята дарыць і прымаць падарункі. Ой, што за дзіўныя звычаі? А у вас на планеце не так? Не! І як часта у вас адбываецца гэты вялікі зарапат? Раз у год і доўжыцца на працягу тыдня. Ой-ой-ой-ой! Няшчасныя вы іншапланецяне! Уявіце сабе, дзяўчынкі і хлопчыкі, гэтыя зорныя людзі атрымліваюць падарункі толькі раз у год! Ай-яй-яй-яй! Ой, нам па-сапраўднаму вас шкада, Эліна. І ведаеш што? Паколькі ты зараз знаходзішся ў гасцях на нашай цудоўнай планеце Зямля, то ваш строгі зорны звычай на цябе не распаўсюджваецца. Вы так лічыце? Безумоўна, у нас іншае правіла адносна падарункаў. Першае, мы дорым падарункі з нагоды без яе. Проста таму, напрыклад, што ў цябе добры настрой і ты жадаеш парадаваць кагосьці іншага. Дарэчы, як у маім выпадку сёння. Цудоўны зямны звычай, праўда, Эліна? Цудоўны, Топа. Абавязкова сваім раскажу. Увага! Другое правіла. Непрыгожа адмаўляцца ад сяброўскага падарунка, які табе прапануюць ад чыстага сэрца.
Дякуй, Рыся. Элиночка, а коли будешь долго вагаться, брать ці не брать подаруночек, яго возьме хтосьці інший. Гэта Топа так жартуе. Табе, Іліна, не цікава даведацца, што я табе падаравала? А што, можна зараз паглядзець? Гэта неабходна зрабіць. Інакш я палічу, што ты засталася абыякавай да майго падарунка. А на нашай планеце не прынята ў прысутнасці іншых разгортваць падарункі. Ой, дзіўныя звычаі. Я ледь стрымліваюся, каб не разорваць на кавалачкі абгортачную паперу. Цяжка зрабіць гэта прыстойна, акуратна, калі ты гарыш ад нецярплівасці. Давай, давай! Трэба цаніць старанне тых, хто аздабляў падарунак. Ай! Ты вельмі прыгожа, Рыся, аздобіла падарунак. Нават было шкада парушаць такую красу. Якая цікавая кніжка! Я даўно шукала літаратуру па гэтай тэме. Дзякуй вялікі, Рысечка. Я рада, што табе спадабаўся мой падарунак. Яшчэ як! Рысечка, ты такая малайчына, знайшла тое, што патрэбна мне. А гэта яшчэ адно наша правіла. Выбіраць такія падарункі, якія будуць карыснымі ці прынясуць радасць сябру. Ой, вялікую радасць і асалоду прынёс мне твой падарунак, Рыся! Цудоўна! На здароўе, Топа! Але, відаць, ты забыўся, што ядомымі падарункамі, цукеркамі, печывам, садавінай прынята дзяліцца. Прабачце, ой, сапраўды, забыўся. І амаль усе цукерачкі схрумстаў. О, але не, якраз дзве цудам захаваліся. Частуйцеся, калі ласка. Дзякуй, Топа. Прабачце, што толькі дзве засталіся. Больш не забывай правіла для ядомых падарункаў. Ты ж у нас выхаваная медведзяня. Больш ніколі не забудуся, Рыся, ніколі. Дарэчы, Топа, а ты памятаеш, што робяць дзеці, калі раптам падарунак ім не спадабаўся? Няўжо разгорнуць, паглядзяць, скрывяць міну і вяртаюць гэты падарунак з брыдкімі словамі? Што ты, Эліна? Так робяць толькі нявыхаваныя дзеці. Такіх сярод нашых гледачоў няма. Праўда, дзяўчынкі і хлопчыкі? Выхаваныя дзеці разумеюць, што іх шчыра хацелі парадаваць падарункам. Проста ён прыйшоўся не да густу. І чалавека няма за што крыўдзіць. Ён жа хацеў як лепш. Сапраўды, якія ў вас на зямлі разумныя правілы падарункавага этыкету. Дзякуй, Іліна. Абавязкова раскажу пра іх жыхарам сваёй планеты. А зараз давайце хутчэй глядзець мульцік. Што ж, сябры, прыйшоў час рыхтавацца да адпачынку. Мыем лапкі, чысцім зубкі і жадаем сваім родным добрай ночы. Дабра наш, дзяўчынкі і хлопчыкі. І зорных прыгод усім у снах. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все
стаяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з намі засынай. Баю-бай,